Вітаем на малітоўным перапынку. 22 лютага, у першую нядзелю Вялікага посту, слухаем Божае слово з Евангелля паводле Яна, раздзел 1, вершы з 43 па 51. Гэта слово пра пакліканне, веру і сустрэчу з Хрыстом. Каментар дае грэка-каталіцкі святар, айцец Ян Майсейчык. Здарылася наступнае. Аднойчы Ісус хацеў ісці ў Галілею. І знаходзіць Філіпа і кажа яму: «Ідзі за мною». Філіп жа быў з Бетсаіды, з гораду Андрэя і Пятра. Філіп знаходзіць Натанаэля і кажа яму: «Мы знайшлі таго, пра каго пісаў Маісей у законе і прарокі, Ісуса, сына Язэпа, што з Назарэту». І сказаў яму Натанаэль: «Ці ж можа быць, што добрае з Назарэту?» Гаворыць яму Філіп: «Прыйдзі і паглядзі». Ісус убачыў Натанаэля, які ішоў да яго, і кажа пра яго: «Вось сапраўдны ізраільцянін, у якім няма подступу». Натанаэль кажа яму: «Адкуль ты даведаўся пра мяне?» Адказаў Ісус і сказаў яму: «Раней, чым Філіп паклікаў цябе, калі ты быў пад дрэвам фігавым, я бачыў цябе». Адказаў яму Натанаэль: «Рабі, ты сын Божы, ты валадар Ізраіля». Адказаў Ісус і сказаў яму: «Ты верыш, бо я сказаў табе, я бачыў цябе пад дрэвам фігавым. Угледзіш больш за гэтае». І кажа яму: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, ад цяпер угледзіце неба адчыненае і анёлаў Божых, якія ўзыходзяць і зыходзяць да Сына Чалавечага». Дарагія сябры, першая нядзеля Вялікага посту ў візантыйскай традыцыі называецца нядзеляй прававер'я. Гістарычна яна звязаная з перамогай над іканаборствам і аднаўленнем пашаны да святых іконаў. Але яе сэнс значна шырэйшы. Гаворка ідзе не толькі пра правільныя формулы веры і не толькі пра абразы. Гаворка пра тое, ці здольныя мы бачыць Бога, які стаіць перад намі, пра Божую прысутнасць. Евангелле гэтага дня пра пакліканне Піліпа і Натанаэля. Христос знаходзіць Піліпа і кажа яму проста: «Ідзі за мною», без доўгіх тлумачэнняў, без аргументаў. І Піліп ідзе. А потым ён робіць тое, што заўсёды робіць сапраўдная вера – дзеліцца. Ён знаходзіць Натанаэля і кажа: «Мы знайшлі таго, пра каго пісалі Майсей і прарокі». І тут гучыць вельмі чалавечая рэакцыя. Ці можа быць што добрае з Назарэту? Гэта не злая іронія. Гэта сумненне чалавека, які ведае Пісанне і мае свае ўяўленні пра Месію. Назарэт не фігураваў у прароцтвах. Месія мусіў адпавядаць чаканням. Бог, на думку Натанаэля, павінен дзейнічаць у прадказальных рамках. Але адказ Піліпа геніяльна просты: «Прыйдзі і паглядзі». Гэта, дарэчы, адзін з найлепшых місійных прынцыпаў – не спрачацца да бясконцасці, не даказваць сілай аргументаў, а запрасіць да сустрэчы. І вось Натанаэль ідзе. Магчыма, скептычна, магчыма, з унутранай дыстанцыяй. І раптам чуе словы Ісуса: «Вось сапраўдны ізраільцянін, у якім няма падману». Христос бачыць у ім тое, што схавана ў сэрцы. Бачыць ягоную шчырасць, ягоны сапраўдны пошук. І Натанаэль здзіўляецца: «Адкуль ты мяне ведаеш?» І чуе адказ: «Перш чым паклікаў цябе Піліп, я бачыў цябе пад смакоўніцай». Што гэта значыць? У юдэйскай традыцыі сядзець пад смакоўніцай – гэта вобраз малітвы, вобраз роздуму над Торай, законам, пошуку Божай волі. Інакш кажучы, Христос кажа: «Я бачыў твой унутраны пошук, я бачыў тваю малітву, я бачыў твае пытанні». І тады Натанаэль вызнае: «Рабі,
Ты Сын Божы. Вось дарога да прававер'я. Не праз ідэалогію, не праз культурную спадчыну, не праз звычку, а праз асабістую сустрэчу, у якой Бог паказвае: «Я цябе ведаю». Нядзеля прававер'я нагадвае нам: сапраўдная прававернасць – гэта не толькі правільна думаць пра Бога. Гэта дазволіць Богу прысутнічаць у нашым жыцці, пусціць яго ў глыбіню сэрца. І тут узнікае вельмі постная тэма. Вялікі пост – гэта час, калі мы крыху адступаем ад шуму, ад празмернасці, ад лішняга, ад павярхоўнасці. Час, калі можна сесці пад сваёй смакоўніцай, у цішы, у малітве, у сумленным пытанні да сябе. Чаго я на самой справе шукаю? Бо можна быць рэлігійным і не шукаць Бога. Можна ведаць малітвы і не адчуваць ягонай прысутнасці, і не жадаць сустрэчы з ім. Можна бараніць традыцыю, веру, царкву і ніколі не адкрыць сэрца жывому Богу. Ісус у гэтым Евангеллі паказвае адну рэч. Ён кажа Натанаэлю: «Ты ўбачыш большае, убачыш неба адкрытае і анёлаў Божых, што ўзыходзяць і зыходзяць да Сына Чалавечага». Інакш кажучы, вера – гэта дарога. Сёння ты бачыш крыху, заўтра больш. Бог заўсёды большы за нашыя ўяўленні пра Яго. Таму Вялікі пост – гэта не экзамен на строгасць. Гэта запрашэнне бачыць глыбей. Глыбей у Пісанні, глыбей у малітве, глыбей у чалавеку побач. І, магчыма, галоўнае пытанне гэтай нядзелі гучыць так: ці гатовы я, як Натанаэль, дазволіць Богу мяне здзівіць? Бо Бог вельмі часта прыходзіць з Назарэту, з нечаканага месца, праз нечаканых людзей, у простых падзеях. І толькі шчырае сэрца пазнае Яго. Няхай гэты пост стане для нас часам сумленнага пошуку, у якім мы не толькі гаворым пра Бога, але і даем Яму прастор у нашай прасторы. І тады прававер'е стане не лозунгам, а жывой сувяззю з жывым Богом. Амін. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на землі. Хлеба нашего штодзённага дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Аминь. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, Отче наш. Будь воля Твоя, як у небе, так и на земле, Отче наш. Хлеба нашего штодзённага дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, Отче наш. И не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого, Отче наш.